У выходные тепло захаваецца. По-сапраўднаму летні надвор'е будзе суправаджацца кароткачасовымі навальнічнымі дажджамі. Дзённая тэмпература паветра заўтра будзе вар'іравацца ад 20 да 25 градусаў, а ў нядзелю без ападкаў і паветра прагрэецца да плюс 27. В столичном регионе дожди пройдут в ночные и утренние часы по южной половине области. И в отдельных районах по югу ожидаются грозы и сильные дожди. В воскресенье в столичном регионе осадков не ожидается. Температура воздуха плюс 22-27. В Минске также без осадков и плюс 23-25. На следующей неделе в столичном регионе сохранится теплая погода. Увесь пачатак наступнага тыдня ў сталіцы Мінскай вобласці будзе цёпла, і пры гэтым пройдуць кароткачасовыя ападкі.